Вітаю вас, шановныя, гэта Магілёўшчына гістарычная, я Алексей Бутюкоў. Мы з вами працягваем, і сёння у нас будзе не 9-й выпуск, як просіцца па чарзе, у нас мінулы быў апошні, 8-й выпуск, а сёння будзе у нас выпуск 8,5. Я яго сёння прысвячу адказам на вашы пытанні, потому што атрымаліся даволі цікавыя пытанні, трапныя менавіта ў нашу тэматыку, менавіта ў ту эпоху, пра которую мы зараз кажам, і гэта вось такія пытанні. Валентина Крачковская задала пытанне, ці было ў той час славянскае пісьменства ў якім-небудзь выглядзе. Спадарня Валентина, якраз у гэты час ужо было славянскае пісьменства ў такім выглядзе, якім мы і зараз карыстаемся. Кірыліца, яна ўжо была тады прынятая і пайшла распаўсюджвацца па славянскім свеце. Коротенько про кириллицу и глаголицу. Первые две версии славянского алфавита. Гэтая пісьмовасць была вынайдзеная двумя греками, братами, якіх звали Константин и Мефодий. Константин потым ужо прыме сабе другое монашеское имя Кирилл, поэтому мы будем ведаць их як Кирилл и Мефодий. Вот конкретно их дзейнасць заключалася ў тым, што яны распаўсюджвалі сярод славян хрысціянства і далі славянам алфавіт, пры дапамозе якога славяне змаглі вучыць Божае пісанне, вучыць Слова Божае. Дык вось на самом пачатку засваення славянамі пісьменства выкарыстоўваліся две версіі алфавіта, гэта глаголіца і кірыліца. Глаголіца, яна зараз выглядала вось так. Яна выглядала, зараз я покажу. Она выглядала вось так. Была больш такая круглая, з вялікай колькасцю завіткоў, не вельмі зручная у выкананні, не вельмі зручная для напісання. Верагодна, па гэтаму у канкурэнтнай барацьбе кірыліца і перамагла глаголіцу. Ну, а калі б глаголіца засталася у нас у якасці асноўнага алфавіта, то, напрыклад, вось так мы бы з вами зараз пісалі слова ВКонтакте. А зараз, увага, віктарына. Таму, хто першы знайдзе прапушчаную вось у гэтым надпісе літару і размясціць яе ў каментарыях пад відэа, будзе ад мяне невялічкі падарунак. Вось такі з маёй асабістай бібліятэкі. Ну, у глаголіцы ёсць две версіі, харвацкая і балгарская версія. Глаголіца была распаўсюджаная на самом пачатку распаўсюджвання пісьменства і найперш на балканскім кантыненце. На тэрыторыі ўсходняй Еўропы яна была распаўсюджана вельмі мала. Але, напэўна, пытанне заключалася не толькі у стварэнні першых славянскіх алфавітаў, а у тым, ці не магло быць якога-небудзь пісьменства ў славян да паяўлення хрысціянскага пісьменства, да паяўлення вось гэтых кірыліцы і глаголіцы. Тут пытанне вельмі цікавае, складанае і вельмі часта яно праманіпуляванае. Існуе цэлы комплекс самых разнастайных вераванняў у хрысціянскае пісьменства, у славянскія рунічныя пісьма. Ад маніпуляцыі ачысціць дакладныя навуковыя звесткі даволі складана. Ну, я паспрабую проста пералічыць той комплекс ведаў, якімі мы зараз валодаем, у якіх мы можам быць упэўненыя. Мы можам быць упэўненыя, што хрысціянскае пісьменства не пакінула нам ніякіх літаратурных помнікаў. Гэта першае. Нічога, што мела б зараз такі статус, не існуе. Ну, вот ні Велесава кніга, ні штосьці іншае, што выдаецца за такое, не з'яўляецца сапраўдным гістарычным навуковым помнікам. Што магло б быць такім навуковым гістарычным помнікам? Гэта, напрыклад, магла б быць нейкая білінгва. Калі б мы мелі тэкст на вядомай нам зараз мове, якую мы чытаць можам, і побач тэкст напісаны славянамі, але іншым алфавітам, згубленым, страчаным алфавітам. Такіх помнікаў няма. Ёсць толькі нерасшыфраваныя надпісы. Вот яны дакладна ёсць. Але ім значэнне пісьменства даваць вельмі рызыкоўна.
Зараз я патлумачу. Ну, па-першае, што гэта за помнікі, якія сведчаць пра магчымае існаванне нейкіх форм пачатку пісьменства ў славян у дахрысціянскую эпоху. Першае, чым мы валодаем, гэта пісьмовыя крыніцы. У нас ёсць пару згадак у 10-м, пачатку 11 стагоддзяў пра тое, што славяне і Русь яны выкарыстоўвалі знакі для того, каб пакідаць нейкую інфармацыю. То есть вот такая функцыя пісьма, магчыма, іерагліфічнага пісьма, яна ўжо фіксуецца ў крыніцах у гэты час. Так, напрыклад, самае знакамітае паведамленне — гэта паведамленне чарнарысца Храбра, который, калі ён апісваў дзейнасць Кірыла і Мефодія, казаў, што да іх раней славяне не мелі літар, але па чартам і резям чыталі і імі ж гадалі. Вось гэтая згадка Храбра, чарнарысца Храбра. Вось у нас по чартам, вось бачыце, по чартам і резям. Што ён меў на ўвазе, адпаведна, можна гадаць колькі заўгодна. Магчыма, што гэта меліся на ўвазе нейкія рысы, которые давалі інфармацыю. Напрыклад, там рыскай можна перадаць лічбу 1, двумя рыскамі лічбу 2. Класічны, распаўсюджаны па ўсім свеце варыянт перадачы вось такой прасцейшай інфармацыі. Можа, штосьці больш складанае. Мы не знаем. Ёсць яшчэ адна еўрапейская ўзгадка. Так, Цітмар Мерзебургскі, які жыў у канцы 10-го, у пачатку 11 стагоддзя, калі ён апісваў славян, якія жылі на выспе Рюген. Мы зараз з вами пабачым, дзе гэтая выспа Рюген. Так, яна у нас знаходзіцца вось тут, паміж Германіяй і Польшай амаль што. Вось, у нас выспа Рюген. Да, тут жылі славяне вось у гэты перыяд. Это было яшчэ да эпохі Дранкнахостен, да эпохі нямецкага заваявання ўсходняй Германіі. Дык вось, Цітмар Мерзебургскі, апісваючы славян острава выспы Рюген, піша, што на кожным ідале у іх свяцілішчы было напісанае імя боства. Таксама пра тое, што Русь наносіла імя нябожчыка падчас абраду пахавання, сведчаць арабскія крыніцы. Але што да Русі, то магчыма, што яны выкарыстоўвалі рунічнае пісьмо, калі сапраўды яны мелі, такое, як мы з вами ўжо больш-менш перакананае, нарманскае паходжанне. Ёсць яшчэ адна такая не вельмі ўпэўненая ўзгадка. У жыцці Кірыла і Мефодія гаворыцца пра тое, што Кірыл, Канстанцін на той час яшчэ, знайшоў у русаў, якіх ён сустрэў у горадзе Херсанес, кнігі Евангелія і Псалтырь, напісаныя рускімі пісьменамі. Можна меркаваць, што ён знайшоў, магчыма, не столькі русаў, а готаў, якія былі вельмі падобныя этнаграфічна тады на нарманскую Русь. І, адпаведна, тады верагодна, што гэтыя кнігі былі напісаны готскім алфавітам, а ён вядомы. Гэта што да згадак, але ёсць і яшчэ адзін невялікі комплекс помнікаў, который нам тут зараз цікавы. Вот, акрамя такіх згадак пра магчымае пісьменства ў славян, ёсць яшчэ нерасшыфраваныя надпісы ў славянскім свеце гэтага рэгіёну, усходнееўрапейскага рэгіёну, вось прыблізна гэтага часу, 10-13 стагоддзяў. Нерасшыфраваныя запісы — гэта даволі складаная крыніца, даволі цьмяная крыніца, паколькі у гэтым запісе можа захоўвацца ўсё, што заўгодна. І ён вельмі цяжкі для ідэнтыфікацыі, для канкрэтызацыі нават, што за інфармацыю мы можам атрымаць ад гэтага запісу. Паглядзіце. Сярод нерасшыфраваных запісаў самы знакаміты, напэўна, гэта аліканаўскі надпіс, які быў знойдзены ў Рязанскай вобласці яшчэ ў 19 стагоддзе і датуецца прыблізна 10-11 стагоддзямі. Зараз мы яго пабачым з вами, гэты надпіс. Вось ён. Ён вялікі. Тут даволі шмат літар.
некаторыя з іх паўтараюцца, і мы не ведаем ніякіх аналагаў тым знакам, которые тут выкарыстоўваюцца. Яшчэ ёсць некалькі знакаў, которые не расшифраваныя і не маюць аналагаў у вядомых алфавітах, якія былі знойдзены на прасліцах у Волковыску, Белаозеры і ў горадзе альбо мястэчку Люцеж, які датуюцца прыблізна 10, 11 і да 13 стагоддзямі. Ну і ёсць яшчэ адзін цікавы і даволі загадкавы помнік. Знойдзены ён на Беларусі. У Драгічыне знайшлі вельмі вялікую колькасць свінцовых пломб. Гэтыя пломбы мелі знакі на адным і на другім баку, і некаторыя з пломб, як бачыце, маюць вось такую, можна набрацца смеласці сказаць некую білінгву, некае падабенства на білінгву. З аднога боку на пломбе літара кірылічнага алфавіту, з другога боку некі незразумелы невядомы знак. Зноў жа, літара кірылічная і іншы знак. Яшчэ адна літара кірылічная, такая самая, знак ужо іншы на другім баку пломбы. Ну і так далей, і так далей. То есть вот такие 3 літары В можете побачыць, і 3 літары, і 3 знакі, которые адпавядаюць гэтым літарам В, але не падобна паміж сабой. Это все выклікае толькі здзіўленне, недоўменне у даследчыкаў, і нічога нам фактычна не дае для расшифровкі ні гэтага надпісу, ні іншых надпісаў, потому што яны больш не паўтараюцца. Думаю, што цікавасці да гэтай тэмы павінна была дадаць нядаўняя знаходка у Беларусі, у Полацку. Быў знойдзены каменны крыж, зараз мы яго пабачым. Ён быў знойдзены зусім нядаўна, на гэтым тыдні, 26 красавіка, по-моему, датируецца знаходка, прынамсі першае паведамленне ў СМІ. Гэта каменны крыж, упісаны ў каменнае кола з некім знакам пасярэдзіне. Вось ён, гэты знак пасярэдзіне. Каментатары ўжо паспяшаліся даць статус гэтаму знаку руны, нібыта гэта кельцкі крыж з рунічным надпісам, але зноў жа у прэсе ўжо прайшло даволі падрабязнае тлумачэнне гэтай знаходкі. Мы можам заключыць, што хутчэй за ўсё гэта клейнавы знак. Это знак рода і уласніка. Такія клейнавыя знакі даволі распаўсюджаныя былі ў сярэдневяков'і і ў старажытны перыяд. Яны выкарыстоўваліся самым розным чынам. Па сутнасці, гэта штосьці кшталту твайго асабістага подпісу, таўра, который ты ставіш там, напрыклад, на сваю скаціне, ты ставіш там на сваёй борце. Вось такія бортніцкія знамёны, іх потым яшчэ называлі такія клейнавыя запісы, яны захаваліся да гэтага часу. У некаторых рэгіёнах Беларусі гэта знакі, которымі людзі пазначалі сваю маёмасць. І да гэтага часу пазначаюць. Так, гэта было першае пытанне. Яшчэ я агучу пытанне, якое задаў Михаил Палітыка. Ён спытаў, ці рабіўся калі-небудзь генетычны аналіз парэшткаў першых вядомых князёў. Даволі цікавае, вельмі цікавае, канешне, пытанне. Дзякую за яго. Два спосабы адказаць на яго. Пайсці спачатку ці пайсці з канца. Калі пайсці спачатку? Уласна кажучы, парэшткі вядомых першых князёў. З самых першых князёў парэшткі нам зараз невядомыя. Самы першы, бадай што, князь, чыё пахаванне доўгі час на працягу тысячагоддзя лічылася дакладна вядомым, вызначаным, што канкрэтна ў гэтым месцы, у гэтым саркафагу знаходзяцца парэшткі старажытна-рускага князя, гэта быў князь Ярослаў Уладзімірович. Вось рэканструкцыя яго знешнасці. Дык вось, у 2009 годзе
Міністерства культуры Украіны вырашыла правесці інвентарызацыю Сафійскага сабора. Ну, на працягу гэтага тысячагоддзя, якое прайшло з дня смерці Ярослава Владимировича, лічылася, што ён быў пахаваны ў Сафійскім саборы і на працягу ўсяго сярэдневяков'я, ўсяго там навейшага часу яго рэшткі практычна не краналіся, амаль што не павінны былі нікуды, яны не транспарціраваліся, не перавозіліся, яны так і захоўваліся у гэтым Сафійскім саборы. Дык вось Міністэрства культуры Украіны вырашыла правесці інвентарызацыю усяго Сафійскага сабора і канкрэтна парэшткаў князя Ярослава Владимировича. Гэтыя парэшткі было вырашана аддаць на экспертызу, на навуковую экспертызу, і высветлілася, што парэшткі належаць двум жанчынам. Двум розным жанчынам, прычым адна з гэтых жанчын жыла ў 5 стагоддзі да нашай эры. Одна жанчына жыла прыблізна ў перыяд жыцця Ярослава Мудрага, а другая на 1500 гадоў раней да таго. Узнікла пытанне, як такое магло адбыцца, і былі выказаны наступныя меркаванні. Магчыма, Пётр Магіла. Пётр Магіла – гэта украінскі рэлігійны дзеяч 17 стагоддзя. Ён у свой час вырашыў добраўпарадкаваць пахавальню кіеўскіх князёў, якая знаходзілася ў Сафійскім саборы. І, верагодна, як мяркуюць зараз навукоўцы, ён пабачыў, што парэшткі князя не цэльныя, то бок не ўвесь шкілет захаваўся, і ён мог у адпаведнасці з меркаваннямі той эпохі захацець зрабіць гэты шкілет цэласным і даклаў туды рэшткі іншага чалавека, каб проста быў увесь шкілет рэпрэзентаваны ў гэтай пахавальні. Такая думка наконт таго, як маглі сумясціцца парэшткі двух розных жанчын у адным пахаванні, прычым настолькі вялікай розніцай у іх часе жыцця. Гэта першае меркаванне. Але, што самае цікавае, першапачаткова у гэтым саркафагу ляжаў не толькі Ярослав Мудры, але ляжала яшчэ яго жонка. То бок шкілетаў павінна было быць два. Прынамсі, такім чынам рэгіструюць гэтыя шкілеты тыя даследаванні, якія адбываліся ў Сафійскім саборы на пахавальні Ярослава Владимировича у 20 стагоддзі. Так, далейшае даследаванне лёсу рэшткаў Ярослава Мудрага прывялі да такіх высноваў. Па-першае, было высветлена, што першае навуковае даследаванне гэтых парэшткаў адбывалася прыблізна, не прыблізна, а канкрэтна у 1936 годзе. Ускрывалі саркафаг, забіралі гэтыя ўсе парэшткі. Чэрап Ярослава Мудрага адвезлі да рэстаўратара Герасімова, дакладней да скульптара Герасімова, который зрабіў вось такую рэканструкцыю. Што далей было з гэтымі парэшткамі? Захаваўся дакумент 1940 года, вось ён, у котором сказано, что комиссия вяртае парэшткі Ярослава Мудрага назад у саркафаг у Сафійскі сабор у Киеве. Потым на працягу ўсяго 20 стагоддзя, астатніх гадоў 20 стагоддзя на экскурсіях па Сафійскаму сабору экскурсаводы паказвалі гэты саркафаг і расказвалі, што тут знаходзяцца рэшткі Ярослава Мудрага. Аднойчы, у 1987 годзе на экскурсію прыйшла жанчына, якая жыла ў Амерыцы. Яна была эмігранткай з часоў Другой сусветнай вайны. Яна сама была украінка, але жыла ў Амерыцы і зараз вось упершыню вярнулася на сваю радзіму. І падчас гэтай экскурсіі, пачуўшы, што вось у гэтым саркафагу знаходзяцца парэшткі Ярослава Мудрага, яна сказала: нічога падобнага, я ведаю, дзе знаходзяцца гэтыя парэшткі, яны не тут, яны ў іншым месцы, гэтыя парэшткі Ярослава Мудрага. Потым, зацікавіўшыся гэтымі словамі, экскурсаводы сталі раскручваць вось гэтую гісторыю далей, і высветлілася, што ў эмігранцкіх колах украінцаў, которые пераехалі пасля Другой сусветнай вайны ў Злучаныя Штаты Амерыкі, даволі распаўсюджанае меркаванне, што рэшткі Ярослава Мудрага і яшчэ адзін цікавы украінскі артэфакт даўным-даўно знаходзяцца ў Нью-Йорку. Нібыта, у 1943 годзе па просьбе
кіеўскага архібіскупа Нікіфара нейкі нямецкі афіцэр вывез яшчычак з рэшткамі Ярослава Мудрага, а таксама ікону, гэта была першая цудатворная ікона ў гісторыі старажытнай Русі, абраз Мікалая Мокрага. Вось гэты абраз зараз я вам пакажу. Вось ён. Дык вось, нібыта гэты нямецкі афіцэр вывез у невядомым накірунку абраз і парэшткі Ярослава Мудрага. Што цікава, гэты абраз зараз існуе, ён знаходзіцца у гэтым месцы, вось у гэтай царкве. Гэта царква Святой Троіцы ў Нью-Йорку, якая належыць украінскай царкве. Зараз маёмасць гэтай царквы, у тым ліку і рэлігійныя артефакты, знаходзяцца ва ўласнасці сям'і Вронскіх. Тут адбываюцца рэлігійныя богослужэнні, але людзі, которые валодаюць, уласна кажучы, гэтай царквой, пакуль што, наколькі нам вядома, не ідуць на прамы і такі добразычлівы кантакт з украінскай дзяржавай. Магчыма, яны баяцца, што гэтыя парэшткі потым пакінуць рукі украінскай царквы, калі можна так выказацца, бо ёсць такая цьмяная звестка, што як быццам бы на людзей вось у гэтай украінскай царкве ў Нью-Йорку выходзілі прадстаўнікі рускай праваслаўнай царквы з мэтай авалодаць гэтымі парэшткамі, і ў тым ліку агучвалася сума ў $2 мільёны, якія нібыта збіраліся заплаціць за вось як бы магчымасць авалодаць гэтымі рэшткамі. Магчыма, што людзі, которые імі валодаюць, калі гэта сапраўды гісторыя, так она ўся і заканчваецца, гэта ўсё менавіта так трэба і меркаваць, так і чытаць, то баяцца, як бы што з рук украінцаў яны патрапяць вось у рукі рускай праваслаўнай царквы. Вось такі сюжэт, такі дэтэктыўны тут у нас цэлы дэтэктыўны сюжэт у нас тут такі атрымліваецца па поводу гэтых парэшткаў. Гэта штосьці яшчэ, штосьці такое падобнае па сваім духоўным значэнні з нашай беларускай эпапеі пра пошукі крыжа Ефрасіні Полацкай. Адпаведна, вось у нас такі свой артефакт, які мы шукаем, які мы імкнемся і марым здабыць у іх такі, верагодна, і вот, як бачым, напэўна, свой артефакт. Ну, а што б далі нам вывучэнне гэтага шкілета, гэтых парэшткаў, канешне, гэта б дала нам магчымасць адказаць ужо канчаткова, канкрэтна адказаць. Уласна кажучы, продкі Ярослава Мудрага былі славяне ці скандынавы, вось, каб закрыць нарманскае вось гэтае пытанне. Гэта, уласна кажучы, вот самае вядомае, самае першае, дакладна вызначаныя парэшткі, якія былі падпісаны, на саркафагу было пазначана, каму належаць гэтыя парэшткі. Адносна таго пытання, якое задаў Міхаіл, што ж да астатніх князёў, то ад іх зусім не засталося такіх парэшткаў, которые маглі быць дакладна ідэнтыфікаваныя. Была спроба ідэнтыфікаваць парэшткі Глеба Святаславіча. Глеб Святаславіч – гэта унук Ярослава Мудрага, які жыў у 1052-1078 годах і быў наўгародскім князем. Дык вось парэшткі гэтага князя Глеба Святаславіча былі перададзеныя для аналізу, але для ДНК-аналізу, але яны не далі радства з вядомымі нам сучаснымі нашчадкамі князёў Рурыкавічаў. І зноў жа гэтыя парэшткі не вызначаныя. Няма ніякай яснасці, што яны належалі менавіта яму. А сам гэты князь даволі цікавы, так, у прыватнасці ён знакаміты тым, што ён вельмі кардынальна разабраўся з адным наўгародскім паўстаннем, з паўстаннем валхвоў. Гэта была знакамітая даволі гісторыя, на той час натрапіла на летапісныя крыніцы. У Новгород у свой час прыйшоў волхв, который падняў гарадское паўстанне супраць свецкай улады і супраць царкоўнай улады ў Новгарадзе. Увесь Новгарад падзяліўся на две часткі. Народ з валхвом выступіў супраць князя і супраць праваслаўнага святара, который тады кіраваў гэтай епархіі. А дружына, князь і царква, яны як бы занялі супрацьлеглую пазіцыю, абараняць хрысціянства і працягваць сваю ўладу вось над гэтым горадам. Волф карыстаўся вялікай папулярнасцю ў народзе, паказваў розныя дзівосы.
І да яго асабіста выйшаў князь Глеб Святаславіч і спытаў яго, ці праўда, што ты можаш прадказваць будучыню. Праўда, сказаў Волхв, тады прадкажы, што будзе з табою зараз. Волхв адказаў, зараз я буду паказваць розныя дзівосы. Ну, як бы, а вось і не, сказаў, як быццам бы Глеб Святаславіч дастаў сякеру і забіў Волхва на месцы. З гэтага моманту паўстанне было па сутнасці падаўлена, народ разышоўся. Праўда, Глеба Святаславіча наўгародцы выгналі, і потым ён загіне ад рук чудзі, народа чудзь. Такі вот лёс канкрэтна гэтага князя, ну і рэшткі яго нам таксама не далі ніякай канкрэтнай інфармацыі. А вось як бы гаплагрупа ДНК, которая была у яго вынайдзена, она дзеліцца, ну, складаецца з двух частак, вось, і рассеяна па ўсім еўрапейскім кантыненце. Вось адзін, вось другі сляды, которые ён нам як бы пакінуў. Гэта ўсё яшчэ першы спосаб знайсці, кім былі першыя князі старажытнай Русі, нарманамі ці славянамі. Ёсць і другі спосаб. Другі спосаб гэта, ну, ад канца, власна кажучы, як я сказаў, гэта спосаб даследаваць сучасных нашчадкаў князёў гэтага часу. Іх знайсці даволі, канешне, складана. За гэтыя тысячагоддзі можна было згубіць усе роднасныя сувязі, можна было згубіць усялякую пісьмовую даказальную базу прыналежнасці да нейкага канкрэтнага княжскага рода. Пасля фундаментальнейшых даследаванняў было высветлена, што зараз на планеце пражывае каля 23, там ёсць адзін яшчэ чалавек, который магчыма належыць да гэтай групы людзей. Дык вось, прыблізна 23 чалавека гэта людзі, якія дакументальна могуць даказаць, што яны паходзяць ад першых рурікавічаў. Гэтыя 23 чалавекі былі запрошаныя на правядзенне генетычных даследаванняў. Вось я магу вам паказаць вынікі гэтых даследаванняў. Падрыхтаваў гэты матэрыял Ігор Ражанскі. Гэта кандыдат хімічных навук, які працуе ў Японіі. Што за выснову зрабілі даследчыкі ў выніку? Значыць, трэба адзначыць, што работа была праведзена проста, ну, унікальная і фундаментальнейшая. Вось, дарэчы, табліца гэтага даследавання. Вось мы бачым, да якіх канкрэтна княжскіх радоў належалі людзі, выбраныя ў якасці вось такіх прамых нашчадкаў. Тут ёсць і нашчадкі, у тым ліку, тых князёў, якія жылі на тэрыторыі Беларусі. Вось, напрыклад, друцкая лінія Рурікавічаў. Тут фіксіруецца лінія Турова-Пінская, якая паходзіць, правда, не ад Руріка, а ад паўлегендарнага князя Тура. Тэст ДНК паказаў, што іх радаслоўная разыходзіцца на 9 незвязаных паміж сабой ліній. Але выдзяляецца адна асноўная лінія, вось она тут выдзеленая. У склад гэтай лініі ўваходзіць 11 чалавек, чый агульны продак больш-менш яўна знаходзіцца. І такім чынам пацвярджаецца іх радство. Вот з 23 атрымалася толькі 11 чалавек непасрэдна адносяцца вось да нейкага агульнага продка. Але меркавалася раней, што агульны продак усіх рурікавічаў гэта альбо Уладзімір Святаславіч, альбо Яраслаў Уладзімірович. Аднак дадзенае даследаванне нашчадкаў паказала, што агульны продак усіх гэтых людзей ён жыў за 150-200 гадоў раней, чым жылі Уладзімір і Яраслаў. Гэты аналіз паказаў, што агульны продак вось гэтых рурікавічаў жыў прыблізна ў 725 годзе нашай эры плюс-мінус 125 гадоў. Гэта значыць, што, ну, па-першае, ні Яраслаў, ні Владзімір не былі пачынальнікамі гэтага рода, а пачынальнік знаходзіцца ў большай далёкай старажытнасці. Ну і ёсць яго геаграфічна невялікая такая спроба прывязкі. Даследаванне паказала, што хутчэй за ўсё гэты агульны продак пражываў дзесьці на тэрыторыі сучаснай паўночна-заходняй Расіі, ну, дзе-то там, дзе зараз Ленінградская вобласць прыблізна, ці Новгарадчына.
ці магчыма на тэрыторыі сучаснай Эстоніі. Ну і як вядома, ДНК-даследаванне дазваляе прасачыць міграцыі насельніцтва па тых слядах, якія застаюцца ў генафондзе чалавека. Можна высветліць, што ён, напрыклад, яго продкі, напрыклад, там зафіксіраваліся, скажем, там у Крыме альбо зафіксіраваліся на Каўказе па там спецыфічных умовах пражывання. Дык вось зафіксіравана, што продкі гэтага агульнага продка былі на тэрыторыі Скандынавіі, але яны там былі прыблізна ў 3 стагоддзі нашай эры. Гэта значыць, што яны хутчэй за ўсё адтуль сышлі тады ж, калі адсюль сыходзяць готы. Але гэта недастатковая інфармацыя для того, каб зараз нам фантазіраваць, што магчыма гэта там які-небудзь скандынавы разам з готамі паднятыя, потым пасяліліся на тэрыторыі сучаснай Эстоніі ці Ленінградскай вобласці, ператварыліся ў Русь і потым сталі пачынальнікамі дзяржавы старажытнай Русі. Гэта занадта смелыя фантазіі. Вось па гэтым пытанні, што зараз можна заключыць, яшчэ одно невялічкае пытанне, я агучу зараз, задаў яго Павел. История не имеет сослагательного наклонения, однако со школы помню, Владимир задумывался, не принять ли ислам. Абсолютно правильно вы памятаете. Сюжет про то, что Владимир Святославич хотел выбрать одну религию з самых распаўсюджаных у той час у рэгіёне и выбрал так званое выпрабаванне веры 4 человек, якія ему доказывали, что его такая-то вера найбольш подходит для Руси. Про ислам он нібыта сказал, Владимир Святославич, что ислам не падыходзіць рускаму чалавеку, бо тут піць нельга, а піцее ёсць вялікае веселье для Русі. Вось так нібыта сказаў Владимир Святославич, але увесь гэты сюжет, гэта такі трафаретны сюжет, літаратурны трафарет, который выкарыстоўваўся ў гэты ж час у самых разнастайных народах. Там і пра хазар такое расказвалася, і пра некаторых паўднёва-славянскіх князёў рассказывались такие же самые истории, як яны выпрабоўвалі розныя веры. Так что веры гэтаму сюжету асабліва мы даваць не павінны. Але у той же самы час вядома, што Русь верагодна спрабавала прыняць іслам. Гэтая крыніца, гэта арабскі гісторык Мухаммед Ауфі, который сведчыць, што ў 913 альбо магчыма ў 912 годзе нейкая група Русі прыбыла у арабскі свет і папрасіла іх даць ім іслам, прыняць іх у іслам. Чаму? Ён тлумачыць гэта таким чынам, нібыта Русь хрысціянізавалася. У самай старажытнасці Русь заўсёды заваёўвала сабе на хлеб мячом і нічым, акрамя як кровапраліцця, не здабывала сабе сродкаў для жыцця. Потым, прыняўшы хрысціянства, гэтая Русь была вымушаная адмовіцца ад мяча, а гэта значыць, што больш не магла ніякім чынам здабываць сабе зноў жа сродкаў для існавання. І па гэтаму яны прыйшлі да ісламскіх святароў з просьбай узяць іх у іслам, потому што ў ісламе дазваляецца рэлігійная вайна. Як быццам гэта давала ім такія магчымасці працягваць свой асноўны род дзейнасці. Гэта толькі адна узгадка, яна не канкрэтна, не пацверджана іншымі крыніцамі, але такі фрагмент мы, в прынцыпе, у крыніцах знаходзім. Так, яшчэ пытанне сваё задаў чалавек с ником Апр-Руптур. Сделайте, пожалуйста, видео о предприятиях Могилёва. Абавязкова такое відэа пастараюся зрабіць бліжэйшым часам, буду старацца. Дзякую за пытанне. Дзякую усім за ваши пытанні. Спадзяюся, што у нас таких глобальных нераскрытых не засталося, толькі адно. Я так і не расказаў про гідронімы. Я ўсё яшчэ збіраю інфармацыю і планую про гэта расказаць пазней. Дзякуй за увагу яшчэ раз. Усяго вам добрага, самага найлепшага.